Прывітанне. Зараз невялічкі агляд трох такіх файных дэвайсаў, між якімі, калі быць дакладным, 10 гадоў розніцы. Так, это рыдеры амазонаўскія, Kindle, которых у Беларусі ніколі афіцыйна ніхто не прадаваў, але можна было ўсякімі шляхамі перакупваць і неяк праз знаёмых прывозіць. Самы першы мой Kindle 12-го года в кітайскай вокладцы такой, бо арыгінальная была з ім, яна недзе на 9-й год разваліўся магніт, уже перастала фіксавацца, стала страшненька, але, конечно, это быў адзіны такі недахоп, да якога дайшло. Таму і прыйшлося купіць кітайскую, але кітайская трымаецца вельмі добра. Зараз гэтым Kindle карыстаецца мама. Другі жончын. Kindle 18-го года. Ён ужо быў, конечно, нашмат больш яркі, калі так нават паглядзець, то відаць, што экран, дарэчы, на ўсіх трох дэвайсах стаіць 13 пунктаў яркасці, аднолькавыя шрыфты. Вось. Тут кітайская вокладка, прыгожая, арыгінальных такіх колераў, наколькі я памятаю, не было. Конечно, розніца таксама значная. Калі кітайская на Алиэкспрэсе каштуе $3, то арыгінальная 30. Розніца ёсць. Але тут як тактыльна, конечно, арыгінальныя падабаюцца лепей. І вось апошні герой. У ім ужо ёсць абарона ад вады. Kindle 2021 года. Таксама ў арыгінальнай вокладцы. Яна такая па джинсу, прыгожая. Ось. Зарыўся, патраціў. І каштаваў ён, конечно, ўжо з Еўропы на Prime Day з Амазона ў раёне $70 з рэкламай, а даляры можна адмовіцца, і таму зусім вельмі файная цана. Калі хто яшчэ думае набываць сабе рыдер, я б рэкамендаваў Kindle, само сабой, апошніх пакаленняў. Это именно Paperwhite, я забыўся ў пачатку сказаць. Это именно Paperwhite, которые с подсветкой. Але апошні Kindle таксама даволі-такі добрая рэч, таму што ў іх там і подсветка ёсць, і не надта ён за Paperwhite горш. Зато таннейшы. Дзякуй усім за прагляд. Калі што, рэкамендую. Можна там больш падрабязна тэму вывучыць і свае плюсы і мінусы таксама знайсці. Галоўны мінус то, што Kindle устройствы не чытаюць FB2 фармат. Трэба канверціць яго в мобі. Але это не такая вялікая праблема. Можна іх сканвертаваць, або і в інтэрнэце знайсці кніжкі адразу в мобі фармаце. Усяго добрага. Такі маленькі аглядзік. До сустрэчы.